Костюк Веста, вучаніца 7 А класа сярэдняй школы нумар 1 гарадскога пасёлка Гарадзея, Анатолій Булуценко. Чаму вайна здараецца? Чаму вайна здараецца? Чаму? Святога для людзей няма нічога. Не падуладна розуму майму, што злыя людзі падабенства Бога. Стварыў усё Бог. І неба, і зямлю. Зямля як рай, ласкава сонца свеціць. Высновы паступова я раблю. Не ўсё зрабіў Бог правільна на свеце. Чаму заўжды быў жорсткі чалавек? Чаму адзін другога забівае? Так ёсць цяпер, і так было павек. Адну вайну другой вайной змяняе. Адны ваююць, іншыя маўчаць, катуюць і гвалтуюць пры нагодзе. Ад жаху нема хочацца крычаць, што злыя людзі падабенства Бога. Якой бы была добрая зямля, каб не стварыў тут Бог цара прыроды. Такая думка Бога і моя. Ідзе вайна, бо жорсткія народы.